Вітаю! Гэта відэа для тых, хто вучыўся, вучыцца або навучае ў школе кіраўнікоў стратаплан. Увогуле думаю, што відэа можа быць карысным любым кіраўнікам або тым, каму цікава, як уладкавана гэтая рэальнасць. Мяне завуць Мікалай Шуркаеў. Зараз я займаюся даследаваннем, у якім, паміж іншага, мне спатрэбілася разабрацца, чаму чалавек нешта не робіць. Адной з карысных рэчаў, якую я вынес для сябе са школы стратаплан, быў спіс прычын, чаму чалавек нешта не робіць. Прапанаваны школай спіс быў такі. Калі чалавек нешта не робіць, то гэта па адной з наступных 4 прычын. Першае. Чалавек не ведае, што гэта можна або патрэбна рабіць. Другая. Ведае, але не ўмее гэта рабіць. Трэцяе. Ведае, умее, але не можа гэта рабіць. Напрыклад, рукі фізічна звязаны. Чацвёртае. Ведае, умее, можа, але не жадае. Гэты спіс у такім выглядзе мае практычную карыснасць. Я ўдзячны школе за тое, што атрымаў яго. У сваім даследаванні я ўзяў яго за базавую гіпотэзу і маляваў мапу рэальнасці. І ў гэтым працэсе я зразумеў, што спіс недакладны, ён перашкаджае правільна зразумець рэальнасць. Таму я паправіў спіс і больш правільны спіс прычын, чаму чалавек нешта не робіць, вядома мне на сённяшні дзень, выглядае так. Ёсць 5 прычын, чаму чалавек нешта не робіць. Першы. Чалавек не жывы. Другая. Чалавек жывы, але не ў прытомнасці. Трэцяе. Чалавек жывы ў прытомнасці, але не ведае, што гэта можна або патрэбна рабіць. Чацвёртае. Жывы ў прытомнасці, ведае, але не жадае гэта рабіць. Пятае. Жывы ў прытомнасці, ведае, жадае, але не можа гэта рабіць. Напрыклад, рукі фізічна звязаны. Калі выкінуць з гэтага падрабязнага спіса відавочныя прычыны не жывы і не ў прытомнасці, то застанецца 3. Чалавек жывы ў прытомнасці. Чалавек нешта не робіць па адной з наступных 3 прычын. Першае. Чалавек не ведае, што гэта можна або патрэбна рабіць. Другая. Ведае, але не жадае гэта рабіць. І трэцяе. Ведае, жадае, але не можа гэта рабіць. Напрыклад, рукі фізічна звязаны. І гэта, на самой справе, значнае адрозненне. Гэты скарочаны спіс больш правільны, ён дазваляе больш эфектыўна знайсці сапраўдную прычыну праблемы, з якой маеш справу. Калі вам гэта невідавочна, можам абмеркаваць у каментарах. А калі вам цікава больш дэталяў, то падрабязная схема і вельмі падрабязная схема пункта, чаму чалавек не можа нешта рабіць, ёсць у спасылцы да гэтага відэа. Дзякуй за ўвагу. На сувязі.